Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Вы слухаеце праграму пра грамадзянскую навуку, дзе мы размаўляем простай мовай пра складаныя з'явы, звязаныя са зменай клімату на планеце і не толькі. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about meeting Цяга да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? deal. І вось заўважылі мы, што ў апошнія гады в Еўропе папулярнымі сталі так званыя экалагічныя або праэкалагічныя дзеянні. Лічыцца, што гэта свядомыя паводзіны, якія робяцца для абароны навакольнага асяроддзя, мінімізацыі ўздзеяння чалавека на планету. І вар'іруюцца яны ад простых паўсядзённых звычак да вельмі прасунутых перадавых прамысловых інавацый. Больш падрабязна разабрацца ў гэтым пытанні нам дапаможа адмысловец, эколаг, старшыня праўлення фонду «Неруш Натура» Уладзімір Зуеў. Добрый дзень, Уладзімір. Добрый день. Уладзімір, патлумачце, калі ласка, што такое праэкалагічнае дзеянне? Скажам, вось нехта кінуў курыць альбо пачаў ужываць тканевыя торбы замест цэлафанавых пакетаў, ходзячы за пакупкамі, ці наадварот, збірае цэлую хату старых рэчаў, не выкідваючы іх. Гэта экалагічнае дзеянне ці не? Ну, калі гаварыць пра экалагічнасць, гэта перш за ўсё дзейнасць, якая змяншае ўплыў, негатыўны ўплыў на навакольнае асяроддзе, ну і, канешне, ўплывае добра на здароўе чалавека і стан навакольнага асяроддзя. І тыя прыклады, якія вы правялі, напрыклад, карыстанне сапраўды тканевай торбай замест пластыкавай, гэта класічнае праэкалагічнае дзеянне, таму што яно дапамагае зменшыць колькасць адходаў і зменшыць у навакольным асяроддзі, зменшыць уплыў на гэта навакольнае асяроддзе. Або не выкідваць старыя рэчы, гэта таксама праэкалагічна, таму што рэчы рамантуюцца, яны перадаюцца іншым, яны не выкідваюцца. Гэта называецца паўторнае карыстанне, і гэта памяншае колькасць адходаў у навакольным асяроддзі, а тэкстыльныя адходы зараз вельмі вялікая праблема на нашай планеце. А вось кінуць курыць гэта перадусім клопат пра уласнае здароўе. І пра экалагічнасць тут яна такая трошкі другасная, таму што чым менш курыць, паляць, тым менш, напрыклад, недапалка ў навакольным асяроддзі, гэта значыць змяншаецца ўплыў на тую ж самую глебу. Кідаюць курыць, гэта значыць менш дыму, гэта ўплыў на стан атмасфернага паветра. Ну і, канешне, гэта меншая колькасць адходаў навогуле ад табачнай вытворчасці. Так што ёсць іншыя прыклады пра экалагічных дзеянняў. Тут можна назваць і сартаванне смецці, гэта эканомія вады і электраэнергіі ў бытавых умовах, гэта пасадка тых жа самых дрэў і купля, напрыклад, лакальных прадуктаў. Так што пра экалагічнасць, яна перш за ўсё, яна бачна у канкрэтным змяншэнні ўплыву на навакольнае асяроддзе. І гэта, звычайна, не нейкая мода, гэта штодзённыя звычкі, якія рэалізуюцца кожны дзень кожным чалавекам. А не так, што гэта нейкая фанаберыя? Ну, сапраўды тут можна гаварыць пра вось гэтую маральнасць, пра экалагічнасць, маральнасць пра экалагічную, што яна можа стаць такой вот фанаберыяй, і мяжа тут сапраўды не вельмі выразная, таму што адно і тое ж дзеянне, яно можа быць разумнай экалагічнай звычкай, асабістым нейкім выбарам, або гэта можа быць падзяленне людзей. Ну, в сэнсе, калі вы навязваеце нешта, навязванне, так. Вось я раблю гэта, а ты не робіш, значыць, ты не праэкалагічны, значыць, ты неправільны. І калі чалавек пастаянна асуджае іншых за неправільны гэты лад жыцця, або там ператварае вось гэтую праэкалагічныя нормы у некую такую, у спосаб паказаць сваю маральную такую маральны такі арыстакратызм, або патрабуе абсалютнай чысціні ва ўсім, то, канешне, гэта
такое дзеянне яно не будзе карысным для гуртавання грамадскасці вот на гэтых прынцыпах пра экалагічнасць. Дарэчы, мы скарысталіся з таго, што вось знаходзімся ў Польшчы, у Варшаве, і хочам вас пазнаёміць з адным з прыкладаў такога праэкалагічнага дзеяння. Эта форма стала папулярная ў апошнія гады ў Польшчы, ну, прынамсі ў Варшаве. Іх палягае на тым, што людзі закладаюць, заводзяць агароды і такія як бы калектыўныя пры дамах культуры, у якасці камун ці кааператываў. І вось якраз у адным з такіх месцаў мы пабывалі, гэта сацыяльны агарод пры Доме культуры ў варшавскім мікрараёне Служаў. Што гэта за ініцыятыва, нам распавяла каардынатарка Каміля Мусятовіч. Ponieważ Dom Kultury jest gospodarstwem ekologicznym. Паколькі наш дом культуры гэта арганічная ферма, ён месціцца ў вельмі спецыфічным месцы ў Варшаве, дзе буяе прырода. Таму наш агарод і сад гэта таксама экалагічная дзейнасць, якая даследуе ўзаемаадносіны паміж рознымі арганізмамі. Вось чаму стварэнне такой ініцыятывы было натуральным працэсам. Ініцыятыва накіраваная ў першую чаргу на мясцовую супольнасць. Гэта значыць на людзей, якія жывуць паблізу Дома культуры Служаў, якія хацелі б праводзіць больш часу на прыродзе, працуючы з глебай і даглядаючы расліны. Przyrodzie, pracując z ziemią, troszcząc się o rośliny. Владимир, скажите, калі ласка, ці ў Беларусі ёсць падобныя ініцыятывы, ці іх проста замяняюць усім вядомыя нам лецішчы? У Польшы сапраўды вельмі папулярна вось гэтыя супольныя гарадскія агароды. У Беларусі падобныя ініцыятывы ёсць, але яны не становіцца часткай паўсядзённасці, таму што для беларусаў з часоў Савецкага Саюза лецішчы, дачы гэта былі нармальны такі кампанент іх ладу жыцця, таму што дачы, лецішчы ў Беларусі гэта такое утылітарная норма без асаблівай ідэалогіі, якая дапамагала забяспечваць перш за ўсё харчовую бяспеку сям'і той жа самай. Або нават у шматпавярховай забудове доўгі час у Беларусі існавала магчымасць зрабіць такія градачкі пад балконам, і гэта было не утылітарнае там для кветачак, а менавіта там сапраўды вырошчвалі ад морквы да бульбы і да памідораў, і суседзі часам нават паміж сабой канфліктавалі, хто хутчэй займе тую градку вясной і пасадзіць менавіта сваё. І, канешне, цэлае лета, цэлы вегетацыйны сезон ухажвалі за ім і аберагалі ад шкоднікаў, тым ліку і дзяцей. Так што у Беларусі дачы гэта утылітарнае і нармальнае, але тое, што зараз мы бачым у Польшчы, вот гэтыя агароды спалечныя, яны праяўляліся ў 90-х гадах і ў 2000-х гадах у Мінску і іншых гарадах. Пачалі з'яўляцца вось гэтыя зялёныя дворыкі, такія лакальныя урба-фермы, школьныя агароды, дзе настаўнікі спрабавалі дзяцей, гарадскіх дзяцей навучыць вырошчваць сельгаскультуры і назіраць за сельгаскультурамі, таму што гэта асобая культура. Так што, але вось гэтыя такія элементы гарадскіх агародаў у Беларусі яны не сталі сімвалам гарадской культуры, так як, напрыклад, у той жа Варшаве, або там Берліне, або ў Капенгагене. І менавіта гэта было звязана з тым, што вось дача гістарычна ў Беларусі была спосабамі выжывання, і гэта быў частка жыцця людзей, калі яны на выходныя ездзілі абавязкова саджаць бульбу, паліваць там гародніну або праводзіць восенню збор. І у Беларусі таму часта такія вось гэтыя праекты гарадскіх агародаў яны ўспрымаліся як нейкія такія модныя еўрапейскія штучкі, але паступова гэтая мадэль яна змянялася і будзе змяняцца ў сувязі менавіта з вялікай урбанізацыяй у Беларусі. А вось я думаю, што цікава будзе таксама даведацца, чаму ў Польшчы людзі хочуць гэтым займацца. У Варшаве, між іншым, гэта робяць таму, што бачаць у гэтым лек ад стрэсу, кажа Каміля Мусятовіч. To jest różnie. Niektórzy
po prostu właśnie gdzieś Некаторыя там людзі chcieliby się проста uczyć, хочуць niektórzy навучыцца lubią нечаму kiedyś to новаму. robili, Некаторым chcieliby гэта wrócić. падабаецца, таму што Niektórzy яны ўжо potrzebują, рабілі гэта раней і takiego хацелі б вярнуцца. odpoczynku, Некаторым bardziej патрэбен больш aktywnego актыўны właśnie адпачынак gdzieś на tam, прыродзе. w Іншыя ж przyrodzie. проста прыходзяць, таму Jeszcze што ўжо inni знаёмыя з po групай prostu і хочуць przychodzą, пагаварыць bo на znają tą тэмы grupę i агародніцтва. chcą sobie porozmawiać właśnie o takich kwestiach ogrodniczych. Владимир, на вашу думку, вось матывацыя, яна важная тут, што ці проста добра, што людзі робяць нешта праэкалагічнае, ці важна, чаму яны гэта робяць? Матывацыя якраз вельмі важна, і менавіта яна часта адрознівае жывую экалагічную культуру ад проста моднага нейкага рытуалу. У тым жа польскім прыкладзе добра відаць, што людзі прыходзяць у супольныя агароды не проста ратаваць планету. То есть для іх вельмі важна чамусьці навучыцца новаму, камунікаваць, хтосьці ностальгіруе па дзяцінстве ў вёскі, або людзі проста шукаюць нейкую супольнасць для размоваў, а нехта проста любіць капацца ў зямлі. І якраз таму такія ініцыятывы часта і працуюць, бо чалавек не жыве абстрактнай ідэі, там экалогія кожны дзень, ён жыве эмоцыямі, адносінамі, звычкамі, ну і патрэбамі ў кантакце. І вось калі пра экалагічныя дзеянні дае чалавеку вось этой радасць, вось гэтае супакаенне, адчуванне карысці, тады яно становіцца устойлівым і ў яго жыцці пераўтвараецца ў нармальныя бытавыя звычкі. Але нехта мог бы сказаць, што ну што тут агарод, там нейкі пару градак, дзе тут нейкая экалогія? То вось такое пытанне мы задалі таксама і спадарні Камілі. Jak ja się pytam, czym jest ekologia, to większość ludzi mi Калі odpowiada, я że to jest пытаюся, што такое экалогія, большасць людзей кажуць мне, што гэта гаспадаранне адходамі. Гэта не зусім праўда, бо экалогія гэта раздзел біялогіі, які займаецца ўзаемаадносінамі паміж арганізмамі. Паколькі дом культуры служаў размешчаны ў месцы з вадацёкам, і каля вады заўсёды больш арганізмаў, наш агарод падтрымлівае мясцовую біразнастайнасць. Мы сочым за тым, каб у агародзе расло як мага больш мясцовых відаў, і мы падтрымліваем іх, часта тлумачачы мясцовай супольнасці, што гэта не пустазелле, гэта расліны, якія былі тут і якія важныя для нас. Вядома, жывёлы, насякомыя і птушкі звязаны з гэтымі раслінамі. Таму, калі б гэтых раслін не было, увесь харчовы ланцуг, верагодна, знік бы. Мы таксама сочым за тым, каб не было інвазійных чужародных відаў. У мінулым годзе мы вырвалі шмат такіх відаў, таму што яны займаюць месца, канкуруюць за ваду і пажыўныя рэсурсы з іншымі раслінамі. Таму гэта адзін з нашых прыярытэтаў. Яшчэ мы шмат займаемся такой ускоснай адукацыяй. Я маю на ўвазе, што ў садзе шмат розных шыльдаў, якія тлумачаць, што расліны гэта не пустазелле, што яны расліны-кампаньёны, што няма непрыгожых раслін. Усе расліны неабходныя, а гэтыя прыгожыя інакш. На гэтым і палягае экалогія. One są potrzebne i są, powiedzmy, ładne inaczej, więc tak naprawdę na tym polega ta ekologia. Владимир, на вашу думку, вось у такіх вось сацыяльных агародах, пра якія мы чулі, гэта польскі прыклад, ці ёсць экалагічны фармат, ці гэта можа ў чымсьці дапамагчы ў клопаце пра клімат і навакольнае асяроддзе? Якраз такія гарадскія агароды, яны вяртаюць нас да сапраўднага сэнса тэрміна экалогія, як навукі. То есть экалогія гэта не пра адходы, а пра сувязь паміж арганізмамі і навакольным асяроддзем. І маленькі агарод у горадзе, ён сапраўды можа быць важным як месца для раслін, месца для розных насякомых, у тым ліку прыгожых насякомых, напрыклад, тых жа самых матылёў, як прастора для нейкіх жывых эксперыментаў і маленькі востраў біёразнастайнасці. І ў сучасных гарадах гэта нечакана важна, бо горад часта заасфальтаваны, перагрэтая прастора, вельмі мала жывых арганізмаў, монакультура ў дрэвастане, то есть толькі пэўныя расліны растуць. А гарадскія агароды яны ствараюць вось гэту разнастайнасць, якая і вельмі прывабная з пункту гледжання эстэтыкі, і яна можа даваць карысць, яна дазваляе чалавеку адпачываць ад манітораў, ад офісаў і вялікай колькасці людзей, у тым ліку з негатыўнай псіхічнай энергіяй. Дарэчы, на гэта звяртае ўвагу таксама і наша другая суразмоўца, каардынатарка сацыяльнага агарода ў Доме культуры служаў Каміла Мусятовіч, зазначаючы, што вось такі агарод гэта месца, прастора для кантакту з прыродай. Nie wiem,
trudno mówić o trendzie, ale na pewno jest Не ведаю, цяжка назваць гэта тэндэнцыяй, але ў Варшаве сапраўды ёсць некалькі ці нават дзясятак такіх агародаў. Ёсць група людзей, якія зацікаўлены ў іх падтрыманні. Ім падабаецца праводзіць так час, і яны хочуць неяк сабраць групу людзей, з якімі яны таксама могуць працаваць. Так што такія ініцыятывы, безумоўна, ёсць, і на маю думку, яны неабходныя, хаця б дзеля іх адукацыйнай каштоўнасці, але і дзеля магчымасці праводзіць час такім спецыфічным чынам. Я нагадваю, што мы жывем у вялікім горадзе, дзе ёсць яшчэ прырода, але яна пастаянна скарачаецца, таму кожны такі агарод, безумоўна, з'яўляецца натуральным анклавам. Gdzie tej przyrody warto wspierać takie inicjatywy chociażby dlatego. І тады я яшчэ бы хацеў, Владимир, вас запытаць такую рэч, што на вашу думку, ці варта вось такія ініцыятывы падтрымліваць, і, скажем, для людзей, якія хацелі бы пачаць, то ўсё ж такі тут варта які фармат выбраць, індывідуальны ці з кімсьці, бо тут вось гэты польскі прыклад, это сацыяльны агарод, тут калектыўна, так, людзі прыходзяць разам. А тое, што вы казалі пра Беларусь, варыянт лецішчы ці дачы, гэта больш індывідуальны фармат. То бы вы параілі, ці варта гэта падтрымліваць, і які фармат індывідуальны ці калектыўны ён больш цікавы? Усё залежыць, па-першае, ад тэрытарыяльнасці і ад наяўнасці часу. То есть, калі для вас зручна і хутка прыехаць, паўдзельнічаць у нейкай супольнай акцыі на такім гарадскім агародзе, або разам пасадзіць, або разам ухажваць за гэтымі раслінамі. Это такі добры варыянт. Але ў вялікіх мегаполісах часам праблема нават транспартная. То есть трэба траціць вельмі шмат часу, каб даехаць да такой цікавай кропкі. Таму можна ўласна займацца нават у сваёй хаце, вырошчваць нейкія расліны на падаконніку, на той жа балконе ці тэрасе завесці сабе некалькі боксаў з глебай, дзе пасадзіць тыя ж самыя памідоры. І як я нават звычайна гавару, што ў кожнага чалавека дома павінен быць свой зялёны сябар, і гэта можа быць куст памідора, за якім вы будзеце ухажваць, і гэты ўход будзе вас заспакайваць, ну і будзе даваць вам сілы. І па-першае, вось гэта трэба шукаць такія варыянты, або гарадскі агарод, або нейкая ўласны нейкі занятак у сябе дома. І таксама вельмі добрая рэкамендацыя не баяцца памылак, таму што як агародніцтва супольнае, так і індывідуальнае, яно можа прыносіць пацеры раслін, то есть ці засохне, ці падмерзне, ці, напрыклад, якое-небудзь насекомае з'едзіць. Але гэта ўсё жывая гісторыя, і тут вельмі важна проста назіраць і супакойвацца. Так што выбірай. Можаце падказаць, ну бо не кожны гэта ведае, можа ўжо ёсць вось якраз грамадскія ініцыятывы, не ведаю, розныя прыкладанні, дзе людзі падказваюць, што як рабіць. Вось таму хто пачынае, дзе можна атрымаць патрэбныя веды. Калі ў беларускіх магазинах насення можна купіць толькі насення, ну і ўжо трэба арыентавацца на нейкія пэўныя веды, на базавыя веды, то ў Польшчы я заўважыў, у некаторых магазинах прадаюцца наборы для такіх пачынаючых, дзе ёсць акрамя насення і бокс для вырошчвання, і пакет з грунтам, і вельмі добра распісаны алгарытм, што трэба рабіць пакрокава. Самі фірмы, бізнес аддае адказ на гэтае пытанне. Гандаль ужо бачыць такую патрэбу, і ён разумее, што людзям трэба хутка проста далучыцца да гэтага, і яны гэта ўсё робяць. Так што першы крок можна рабіць не толькі дзякуючы таму, што ты прачытаеш тоўстыя падручнікі па агранаміі, раслінагадоўлі, але і проста даведаўшыся на упакоўкі вось гэтага тавара. І я думаю, любая камунікацыя з людзьмі, якія ўжо прайшлі гэты шлях агародніцтва, ўжо сабе лічаць вопытнымі, яна таксама дапаможа парадамі, што вырасціць у пакоі, напрыклад, арыентаваным на поўдзень, або пакой арыентаваным на поўнач. Гэта трошкі адрозніваецца. Я думаю, у наступных праграмах мы пра гэта яшчэ паговорым. Ну, дарэчы, так, бо я бачыў цяпер шмат розных таких навінак з'явілася, як там правільна кампанаваць прастору, себя там на такім лечасці ці яшчэ што